Пятнічны вечар на Белсаце, самы час суб'ектыўна падсумаваць падзеі тыдня разам з журналістам Сцяпанам Святловым, блогерам Нехта. Прывітанне. Прывітанне. Сустракаемся з тобой і ў аўторак, і ў пятніцу. Хутка будзем кожны дзень. Спадзяюся, што так будзе заўсёды. Ну што ж, пачнем суб'ектывіць. Пачынаем. Пачынаем, спадарства. А сёння ў выданні вы пабачыце. Вуліца Александра Лукашенки может з'явиться у Могилеве. А почему? А он же еще на 6-й срок идет. Это ужас. Цяжкія працоўныя будні журналістаў Белсату. Блин, тут же сосед, знаешь что? Не разбирайтесь. Палата номер 6. Да, второй тост был поднят за президента Республики Беларусь. Што яшчэ карыснага зрабілі дэпутаты палаты прадстаўнікоў? Вуліца імя Александра Лукашэнкі. Дзе, калі і навошта? Давайте ж хутчэй глядзець першы сюжэт у выкананні Яна Вярбіцкага. Плошча ў цэнтры Магілёва ніколі не мела назвы. Старшыня абласной арганізацыі ветэранаў Анатолій Глас прапанаваў развязаць гэтую несправядлівасць і назваць плошчу імём кіраўніка БССР Пятра Машэрава. Гарадскія ўлады, аднак, не пагадзіліся. Кажуць, не адпаведнасць маштабам асобы і аб'екту, а маштабу якой асобы будзе пасаваць. Иосифом Виссарионовичем Сталиным. Вот эта площадь подходит, Сталин. Аднак навошта непакоіць памерлых прыхільнікаў жестачайшых метадаў, калі ёсць свае, жывыя? Граждане Республики Беларусь просим Могилевский горсовет и горисполком назвать данную площадь напротив горисполкома именем Александра Григорьевича Лукашенко с установкой бюстов. Право за малым, собрать подписы. $500 зарплата уже, как говорится, достигнут официально. А продукция? Он убил нашу, он задрал нашу Беларусь. Нельзя править 25 лет. Нельзя править 25 А почему? лет. А он же еще на 6-й срок идет. Это ужас. А, і нейкая нячэсная жанчына трапілася. Не тое, што гэтыя маладзёны. Людзі простыя. Бачаць прозвішча Лукашенко, ставяць подпіс. Бачна, да выбараў гатовыя. Это вы члены БРСМ, да? Да. Ну вот. Сколько вам нужно собрать тысяч подписей? 65, сколько лет ему, столько и подписей. Ого, ничего себе. Так он осталась одна подпись. У 64-я, там 65-я. Цяпер засталося спадзявацца, што ў магілёўскім гарвыканкаме не заселі заходнія агенты, якія праігнаруюць народную волю. І хутка на галоўнай плошчы мы ўбачым не тое, што бюст, а помнік Лукашэнку. А тым часам у Берасці ўжо з'явіўся помнік вядомаму паэту беларушчыны Александру Сергеевичу Пушкіну. Яго згадваў кіраўнік краіны падчас канферэнцыі з расійскімі СМІ яшчэ ў 2016 годзе. Пушкін і Дастаеўскі усе былі ў Беларусі ды пісалі тут свае творы. Гэты пісьменнік відавочна заслужыў сабе помнік у Беларусі. Пагатоў задарма, выканалі яго расейцы. На месцы працуе наш адмысловы карэспандэнт Алесь Ляўчук. Расійскі народ зноў дорыць Берасцю Пушкіна. Калі летом быў бюст паэта, то зараз помнік. Толькі ці патрэбен ён самім берасцейцам? Конечно ж, ніхто не супраць твораў Пушкіна, как бы яго творчасці. Гэта нармальна, как бы, чытаць і захапляцца яго казкамі. Але мы говорим про мясцовую культуру, про мясцовую традицию. Почему у нас нету памятников Наполеоне Орде, нету современнику Василию Быкову? А сколько у нас много прославленных тоже поэтов, композиторов, писателей. Але ж, як кажуть, даронаму каню ў зубы не глядзяць, а даронаму Пушкіну тым больш. Кіраўніцтва краіны пастанавіла пераўтварыць паўмільённую базу гэтак званых дармаедаў у электаральную базу. З барскага пляча Саўмін даў ім адтэрмінаванне ў аплаце газу і ацяплення паводле поўнага тарыфу на паўгода, то бок до 1 траўня. С одной стороны, может и правильно, потому что они за эти полгода примут к сведению эту установку и примут какие-то меры, чтобы или устроиться на работу, или уже быть дальше тунеядцами, тогда будут платить налоги. В государстве нашем мало грошей, и коли они выдумляют такие законы, я не могу суперечить, ну, потому что коли я буду суперечить, то ведаете, что со мной будет. На гэтым тыдні кіраўнік Беларускага рэспубліканскага саюзу моладзі зрабіў вельмі гучную заяву пра пазіцыю арганізацыі адносна людзей з психічнымі адхіленнямі. БРСМ всегда стоял и будет стоять на страже интересов молодежи. Но мы никогда не будем стоять на страже интересов дегенератов. Я здесь в прямом эфире могу это говорить. К сожалению, мы никогда не будем поддерживать слабоумных. Гэтая фраза нагадала нам цытату іншага палітычнага дзеяча, які жыў у краіне, дзе таксама любілі масавыя дзяржаўныя маладзёвыя арганізацыі. Мы ўсе востра жадаем, каб настаў час, калі на ўсім свеце не будзе ні псіхічна хворых, ні слабых розумам, ні ў шпіталях, ні па-за імі.
І як было б выдатна жыць у такім свеце, у якім і ўсё астатняе было б гэтак жа ідэальнае. Але ж, акрамя выездаў на бульбу і збору подпісаў за патрэбных уладам кандыдатаў, БРСМаўцы часам рабілі і добрыя справы, у тым ліку дзетак слабых на розум. Ці можна разумець заяву кіраўніка Дзяржаўнага саюзу моладзі як адмову ад гэтай практыкі? Паспрабуем запытаць яго самога. Не, ну просто вы же понимаете, плотный график. Я к тому, что, может быть, на уровне других руководителей сможете, а не первого секретаря. Фраза вырвана из контекста. Ну, конечно, и можно, и нужно. Я просто, ну, то есть, опять-таки, видите, ну, получается, наложение смыслов идет и подмена понятий. То бок, актывісты БРСМ, якія ўсё ж любяць рабіць добрыя справы, могуць быць спакойныя. Прынамсі, пакуль. Ян Вярбіцкі, Суб'ектыў, Белсат. А мы можем быть спокойны? Конечно, конечно. И вот директор Молодеченского заводу порошковой металлургии может быть спокойный за мыло. А вот погляди на гэты здымок, якое висит на веровочце. Каб не скрали. Каб не скрали. Ведаешь, як ён прокомментовал? Гэта зрабіў нейкі провокатор. Гэту веровку привязал провокатор. Вы все врете. А я думаю, усе грошы просто пайшлі на еўрапейскія гульні, колькі там 800 з гакам мільёнаў долараў. Ну, магчыма, але уяві правакатара, які будзе ўначы там дзесьці, каб камеры не бачылі, прывязваць мыла, каб потым сфотаграфаваць. Мыла ёсць, вероўка ёсць, што яшчэ. А можа, каб просто не нахіляцца можна было взять адразу так. Да, і Александр Григорович таксама любіць паўтараць гэтую фразу. Нас ніхто не нахіліць. А вось такая прыбіральня, дарэчы, ёсць на беларуска-украінскай мяжы. Пераход новая гута. Ну, па-першае, гэта экалагічна. А па-другое, украінцы ж, якія сюды едуць, яны не ведаюць, што гэта IT-краіна. Так што, я думаю, даравальна. А вось чым жыла краіна яшчэ на гэтым тыдні у нашай традыцыйнай рубрыцы «Краіна для жыцця». Мабільнікі ў школах забаранілі, каб дурыць дзецям мазгі. Беларусь. Страна для жизни. Відаць, толькі на відэа гэтую страну для жизни і можна пабачыць. Як і заслугі вялікага кіраўніка, толькі на паперцы. Сохранил государственную социально ориентированную экономику, не дал развиться преступности, совершил много полезного на благо своей страны. У 43-й гімназіі Менску вялася сапраўдная агітацыя за народнага лідара. Выбары is coming. Што, праўда, электаратам гэтыя дзеці стануць толькі гадоў праз 10. Ды і што ім запомніцца? Забарона тэлефонаў, нязручны перанос заняткаў на гадзіну пазней. Вось калі б ён дамашку адмяніў. Пользуясь поддержкой народа, он накопил большой опыт решения. У Воршы мужчына не дачакаўся маршруткі ды вырашыў, што хутчэй будзе на ровары. Узяў ды паехаў, але не на сваім. Паводле чутак, кошт ровару $1000. Відаць, на замок ягонаму гаспадару грошай проста не хапіла. Дарэчы, злодзея знайшлі гэтак жа хутка, як ён гнаў з месца здарэння. А вось дзе ровар, невядома. А чаму хавацца ад беларускіх міліцыянтаў бессэнсоўна, наглядна дэманструе відэа з рэгістратара службовага аўта. На што разлічваў кіроўца Форда, спрабуючы збегчы ад пагоні задняю хадою, невядома. Ды ладна б быў п'яны, не? Цвярозы, але ані правоў, ані нумароў на машыне не было. І небяспечная і цяжкая служба таксама ў журналістаў Белсату. Не так, вы не трогайте камеру, пожалуйста. Ледзь не выбілі камеру з рук, а потым яшчэ і выклікалі міліцыю. Алло, міліцыя. Нашых карэспандэнтаў, якія паехалі здымаць матэрыял пра паморак жывёлы на Дзятлаўшчыне, вельмі цураліся часам агрэсіўныя працаўнікі калгасу. Ремонт, во, покажите нам ремонт. Во, крыша, видите, новый ковер. нам, коли ласка, Ад такога удару дзвярыма машына, вядома ж, заглухла, але крута з'ехаць не атрымалася. Кажу, ідзіце вы додому. Додому, дякую. Вам так само всього найлепшого. Кажуць, няма падзяжу і ўсё. А здымкі ды сведчанні фельдшера – фейк. Нема падзяжа у нас кота. Потому что у вас там... Нема у нас падзяжа. Чего вы прицепились? Нету падзяжа. Знялі наши журналисты і ўнутраныя спрэчкі працаўнікоў прадпрыемства. Хоть одна доярка тут пьянствует? Да, пьянствовала. Покажи. Балтикова. Так она не доярка. Она уже не доярка, конечно. Ее уволили, потому что она слишком много пьянствовала и слишком много антибиотика надоела в общую систему. А яшчэ жанчына-заатэхнік раскрытыкавала маладога ветэрынара за выкарыстанне сучасных тэхналогіяў. А знаете, что он же меня учит, он нормальный специалист. Говорит, ты же не едь пастбище определять, это самое, урожайность, а со спутника определяй.
Вот специалисты готовятся, да? Со спутника. А тым часам падаспела выкліканая намеснікам кіраўніка калгасу міліцыя. Праўда, выставіць прэтэнзіяў журналістам не здолелі, а таму проста перапісалі звесткі. Намеснік старшыні засмуціўся. Затое ахвотна полезлі ў бойку і іншыя працаўнікі. Чего вы сюда приперлись, а? Представьтесь, коли ласка. Сейчас, представлюсь. Очень так Не разбирайтесь, пожалуйста. Посмотри, что делает. Вызывай милицию, она мне палец сломала. Чего приперлась сюда? Агулам жа ўсю сітуацыю добра апісала усмешачка вось гэтага супрацоўніка. Степа, у меня до тебе сустрэчнае пытанне. Чаго ты сюды прыпёрся? Слухай, але я не разумею, чаму людзі такія абазлёныя. Мы, вось мяркуючы па гэтай навіне, самая багатая краіна, таму што новыя айфоны ў Беларусі будуць самымі дарагімі ў свеце. Ну, краіна для жыцця ж усё ж. Нават у Венгрыі, дзе звычайна найвышэйшыя кошты, там будзе $957, у Беларусі $1013. Бо, напэўна, самыя высокія заробкі. Вядома, яшчэ чэргі будуць стварацца. Вось, дарэчы, чаргу трэба зняць, у мінулым годзе не знялі. Вось так адрэагаваў на гэтую навіну вакзал горадні. Годна жыць не забароніш. А шакалад прэзідэнт, вядомы шакалад, які Лукашенко ўсім дорыць, аказваецца, мае вось такую функцию – слабительное действие. Ух ты! Я думаю, что гэты шоколад варта только по рецепту выдавать. Шоколад и в аптеках. Президент. И нават жесточайшага зробіць не жесточайшым. И такая вось навіна, глядзі. Адміністрацыя Кастрычніцкага району Менску написала, калі у вас з'явіліся лішкі свабоды, дзяржава прадоставіць вам месца іх пазбаўлення. Пазбаўлення волі. Вось. Ну, бачыш... Цудоўная прапанова ў стылі. Так, адзін загаловак, а ўся сутнасць беларускай дзяржавы ў ім. Якая сацыяльная справядлівасць. Тым часам 164 беларускія рублі. Такую суму кожны працоўны беларус накіраваў на заробкі чыноўнікам за першыя 8 месяцаў 2019-го паводле звестак праграмы «Асабісты капітал». Мы іх кормім, а што атрымліваем наўзамен? Якую карысць прынесла беларусам палата прадстаўнікоў 6-го склікання? Марыя Арцыбашева. Жартаўлівая назва палата нумар 6 для беларусаў – гэта ўжо не Чэхаў, а хутчэй адсылка да палаты прадстаўнікоў 6-го склікання, якая неўзабаве скончыць сваю працу. Якія ж галоўныя дасягненні палаты за гэты час і чым яе праца запомнілася народу, даведаемся зараз. У нас в Беларуси полезный. Даже не знаю. А что касается отсрочки военной, я тут, честно говоря, не вникал. С одной стороны, интересы государства и общества, с одной стороны, а с другой стороны, интересы студентов, вот, личные. Тут, конечно, надо найти разумный баланс. Все полезные, все нормальные для меня. Гэтае скліканне вылучаецца ад папярэдніх тым, што ў палаце засядаюць дзве незалежныя кандыдаткі. Але ці магчыма такой колькасцю дамагчыся нейкіх пераменаў? Гэта ў першую чаргу закон аб прыпыненні выканання смяротнага пакарання. Таксама, я думаю, што нам удасца давесці да канца закон аб дзяржаўнай падтрымцы беларускай мовы. Акрамя ўсяго іншага, пайшоў працэс па вяртанні беларускай мовы ў сферу заканадаўства. Праца працай, а абед паводле раскладу. Ды і шарка са скваркай робіць нашых депутатаў бліжэй да народу. Правда, не без профессиональной деформации. Я была удивлена тем, что при знакомстве с депутатами 6-го созыва мы отмечали вступление депутатов в должность. И да, второй тост был поднят за президента Республики Беларусь. И да, мужчины встали. Нагадаем, што 2 кастрычніка распачалася апошняя сесія палаты прадстаўнікоў, на якой плануецца разгледзець ні многа ні мала яшчэ 66 законапраектаў. Праўда, большасць беларусаў да гэтай пары не мае веры ў тое, што дэпутаты сапраўды могуць нешта змяніць. Марыя Арцыбашева, Суб'ектыў, Белсат. А до нас у гості завітав сталий супрацовник Суб'єктиву, журналіст Зміцер Лупач. Добрый вечер. Добрый вечер. Спадар Зміцер, ведаю, что вось, Степа шукае розныя абсолютно навіны і тэмы ў інтэрнэце, а вы ж ездзіце па розных рэгіёнах. Як шукаеце тэмы? Ну, я думаю, что у нас тэмы знайсці не цяжка. Дзякуючы нашай уладзе іх можна знайсці на колькі гадоў запар. Ну, як кажуць, хто ў Беларусі жыве, той у цырку не смяецца. А можете вспомнить штосьці, можа, штосьці асабліва прыгадалася? Ну, мне прыгадалася, што гэта не ўдалося зняць, але быў такі выпадак у нас на вішнёвым фэсце. Там у нас рыхтавалася святочнае шэсце, оно звычайна пачынаецца ад помніка глыбоцкай вішні. Гэты помнік улады паставілі колькі гадоў таму, і
там супрацоўнікі аддзела нашай культуры нават легенду пад яго стварылі, што калі вы хочаце, каб у вас вяліся грошы, трэба патрымацца за лісцікі, а калі хочаце, каб было удалае каханне, трэба патрымацца за ягады, а калі у вас проблемы з мужчынскай сілай, то трэба толькі абняць гэты пастамент сілумінавы, і ніякай віагры не трэба будзе. Бачна, у вас гумар у глыбокім квітня, а можа яшчэ штосьці пра гумар мясцовы можаце распавесці? Не, я хацеў распавесці яшчэ далей. Калі ласка. Я вось толькі сабраўся здымаць пачатак гэтага шэсці, як да мяне падбягае супрацоўніца аддзела культуры Алена Заяц, и так вот штурхая меня. Отойдите, вы здесь мешаете, здесь шествие будет. И, мовляв, я таки дурны, думаю, может, тут у хоккей будут гулять. И так сталося, что литерально на наступный день у нас у районе змяніўся кіраўнік. И я вот придумал такую примету, что коли вы хотите, каб у районе змянілася ўлада, дастаткова только штурхнуть журналиста Белсату. И тому, коли наступным годзе мяне хтосьці там штурхне некультурна з супрацоўнікаў аддзела культуры, то я не пакрыўджуся, я буду ведаць, што гэта яны жадаюць пераменаў. Добрая примета. Паспрабуйце, каб вас Лукашенко штурхнул. Дякую за гісторыю. размову. Да, цікавую історію. Ведаю, што вы не так давно былі ў Расіі. Калі коротко сказаць, што вас больш здзівіла там? Меня здзівіла, мы там подвозили жанчыну, и там такое на самой мяжы з Беларусью ёсць сяло, и мы пытаем, что там 400 человек жыве. И чым мужчыны займаюцца? И она коротко отказала, что пьют. Пьют. Вот так і ў Расіі, ў Беларусі. Дзякуй вялікі. Зміцер Лупач быў у нашай студыі, а на гэтым ставім кропку. З вами працавалі Сцяпан Святлоў, Віталь Бабін. Да хуткіх сустрэчаў, добрага пятнічнага вечара ўсім, а Сцяпану ёсць яшчэ што сказаць. Так, не забывайцеся беларускую мову пазначаць як родную на перапісе. Глядзіце Белсат, глядзіце нашае відэа і дзякуй за ўвагу. Яечки, снова тягнуться на этот другой перрон. Да какой другой? Вы что, издеваетесь или что? Я не понимаю. Все перроны уже, наверное, обходил. Отправляется с другого перрона. А вы что, дрессировщик? Какого другого? Номер перрона какой? Мужчина, вам что, благо? Сказали из другого перрона. Ненормальный некий психопат. Другий перрон? Так вам просто. Да.